Каго Лукашенко запрашае ў Беларусь? Што падабаецца яго малодшаму сыну Мікалаю, а таксама якія сур'ёзныя праблемы ў хуткім часе чакаюць беларусаў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко нарадзіў чарговую ідэю. Цяпер ён прапанаваў, каб расійскія вайскоўцы, якія атрымалі ва ўкраіне раненні ці інваліднасць, прыязджалі на рэабілітацыю ў Беларусь. Пра гэта расказаў губернатар Ленінградскай вобласці Расіі Александр Драздзенка, з якім Лукашенко і падзяліўся сваімі думкамі. Па словах расійскага чыноўніка, кіраўнік Беларусі абяцаў сваю дапамогу і падтрымку ў гэтым пытанні. І вось адразу ўзнікаюць думкі. У Беларусь будуць запрашаць проста любых так званых ветэранаў, ці будзе нейкі адбор? Бо ў Расіі цяпер ледзь не штодня з'яўляюцца навіны, як былыя закі-вагнераўцы, што вярнуліся з фронта, забіваюць сваіх знаёмых ці проста выпадковых людзей, гвалтуюць дзяцей і ладзяць крадзяжы і рабаванні. І вось такія персанажы таксама будуць праходзіць рэабілітацыю ў Беларусі. Ды і ўвогуле, Лукашенко нешта разышоўся са сваімі прапановамі, бо сёння ў яго прайшла вялікая сустрэча з кітайскай дэлегацыяй, дзе ён папрасіў у гасцей дапамогі, а таксама прапанаваў любую дапамогу ад сябе. Вы наши друзья, вы наши братья, вы на нас можете рассчитывать. Акрамя таго, Лукашенко прапанаваў, каб кітайцы пабудавалі ў Мінску новы, цытата, знакавы аб'ект – музей гісторыі Беларусі. І падобна, што гаворка тут ідзе пра нацыянальны гістарычны музей, новы будынак якога мусіць з'явіцца ў цэнтры сталіцы на праспекце Пераможцаў. І вось Лукашенко хоча, тут зноў яго цытата, каб гэты музей быў падобны на кітайскі, але што канкрэтна ён меў на ўвазе, незразумела. Таксама Лукашенко падзякаваў кітайцам за навучанне свайго малодшага сына Мікалая. На сустрэчы быў кіраўнік партыйнага камітэта Пекінскага універсітэта, да якога і звярнуўся Лукашенко вось з такой прамовай. Пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить китайскую сторону и лично вас, товарищ Хаопин, за внимание и поддержку в реализации совместной образовательной программы по специальности биотехнология. Наши ребята очень довольны обучением по этой программе. Хотелось бы, чтобы таких программ было побольше. Калі што, пад рабятамі Лукашенко мае на ўвазе канкрэтна свайго малодшага сына Мікалая. Ён якраз і вывучае біятэхналогіі па сумеснай праграме з Пекінскім універсітэтам. І па словах яго бацькі, хлопцу пакуль што ўсё вельмі і вельмі падабаецца. Ну і варта звярнуць увагу на яшчэ адзін важны момант пра Лукашенку і Кітай. Падобна, што хутка нехта атрымае на арэхі, бо гэтымі днямі з афіцыйным візітам у Пекіне знаходзіцца польскі прэзідэнт Анджэй Дуда. І ён папярэдзіў Сі Цзіньпіна, што праз сітуацыю з мігрантамі Польшча рыхтуецца цалкам закрыць межы з Беларусю. І для Пекіна гэта будзе вялікая праблема, бо праз мяжу Беларусі і Польшчы праходзіць важны для гандлю Кітая з Еўрасаюзам чыгуначны маршрут. Так што, магчыма, Сі вырашыць умяшацца і паставіць Лукашенку на месца. Тым больш, Лукашенко вельмі любіць падкрэсліваць сваю другасную ролю ў параўнанні з кіраўнікамі вялікіх краін і называць сябе малодшым братам. Ну вось у яго і будзе магчымасць адчуць, як гэта, калі малодшы брат сваімі выбрыкамі нарабіў праблем старэйшаму. Беларусь чакаюць вельмі вялікія праблемы. Пра гэта кажуць спецыялісты з Інстытута эканомікі Акадэміі навук Беларусі. На сённяшні дзень у нашай краіне захоўваецца вельмі высокі ўзровень смяротнасці. Прасцей кажучы, людзей памірае больш, чым нараджаецца. І адной з вострых праблем застаецца смяротнасць мужчын працаздольнага ўзросту. Яны паміраюць праз няшчасныя выпадкі, ДТЗ, ды і проста шкодныя звычкі, якія прыводзяць да захворванняў органаў дыхання і стрававання. Акрамя таго, на сітуацыю ўплывае і міграцыя. З краіны выязджаюць, як правіла, маладыя людзі, і ўжо ва ўзросце ад 24 гадоў жанчын становіцца больш, чым мужчын. Другі правал у такой пірамідзе насельніцтва прыпадае на ўзрост 55-59 гадоў. Адныя ў гэтым узросце зноў жа альбо паміраюць, альбо з'язджаюць з краіны, выканаўшы свае бацькоўскія задачы і сфармаваўшы капітал. Адначасова з гэтым скарачаецца і нараджальнасць. Прагнозы спецыялістаў на будучыню зусім не радасныя. Яны кажуць, што на змену тым, хто старэе, прыходзіць менш маладых. І ўжо праз 5 гадоў гэты працэс стане яшчэ больш прыкметным, а праз 10 можа стварыць сур'ёзную праблему для эканомікі, бо колькасць пенсіянераў будзе расці, а колькасць працуючых скарачацца.
Страшное покаранне для беларускіх жанчын. Праваабаронцы з вясны расказалі пра дзікую выдумку начальства гомельскай жаночай калоніі. Яны паведамляюць, што з падачы адміністрацыі калоніі некаторых палітвязняў саджаюць у клетку на вуліцы. Даўжынёй гэтая клетка прыкладна 1,5 метра, а шырынёй каля 2. Яна стаіць паміж жылой і прамысловай зонамі, проста на прыступках перад варотамі на фабрыку. Часта жанчын спецыяльна саджаюць у клетку ў халодную пару года, каб пакаранне адчувалася больш востра. Па часе зняволеныя знаходзяцца там звычайна ад 1 гадзіны да 3, а то і 4. Прычым, калі чалавек стаіць там да ночы, то яго могуць пазбавіць абеду. Часцей за ўсё, калі зняволеная трапіла ў такую клетку, то далей яе чакае штрафны ізалятар. Прычым унутры клеткі абсалютна нічога няма, ані табурэткі, ані скамейкі, і жанчыны павінны там толькі стаяць. Сядаць на зямлю таксама нельга. За гэта могуць дакінуць яшчэ пару гадзін знаходжання ў клетцы. На такое пакаранне начальства калоніі адпраўляе жанчын, якія ў чымсьці правініліся, напрыклад, калі здараецца бойка ці іншы інцыдэнт. Прычым інцыдэнтам можа быць нават нязгода з меркаваннем адміністрацыі ці адмова ад працы. У клетку саджаюць нават калі ў жанчыны здарылася істэрыка, тыпу, каб яна супакоілася, альбо такім чынам могуць пакараць і за няправільна прышыты гузік. Як піша Вясна, у дыялогу з адной з палітзняволеных начальнік рэжымнага аддзела калоніі сказаў, што ў клетку змяшчаюць людзей на час разбору, тыпу, пакуль адміністрацыя разбярэцца, зрабіў чалавек нешта не так ці не зрабіў. У Брэсце нейкая жанчына з Камянца вырашыла прайсціся па горадзе з Z-сімволікай, лукашэнкаўскім чырвона-зялёным сцягам і сцягам Расіі. І цяпер праблемы з'явіліся ў тых, каму гэта не спадабалася. Мясцовыя жыхары не сцярпелі такога дэфіле і зрабілі некалькі заўваг. Выпадковая жанчына параіла схаваць гэтыя сцягі падалей, а нейкі хлопец грэбліва выказаўся на адрас Z-сімволікі. І скончылася ўсё сумна, бо гісторыяй зацікавіліся сілавікі. Яны заявілі, што ўжо затрымалі маладога хлопца з гэтага відэа і закрылі яго ў ізалятары. У чым вінавацяць юнака не паведамляецца. Па словах сілавікоў, жанчына, якую таксама не задаволіла прарасійская сімволіка, паспела выехаць за мяжу і схапіць яе не атрымалася. Фінал дзікай гісторыі з Пружанскага раёна. Там 15гадовы падлетак забіў свайго бацьку. Хлопец прывёў дадому сяброў і сеў з імі выпіваць. І ці то бацьку гэта не спадабалася, ці то што яшчэ, але ў выніку паміж мужчынам і яго сынам здарыўся канфлікт. Тады падлетак папрасіў свайго сябра ўключыць камеру ў тэлефоне і кінуўся на бацьку з кулакамі. Ад атрыманых траўмаў мужчына памёр, а яго сын разам з сябрамі спакойна сышоў з хаты. Пазней жа падлетка знайшлі і затрымалі, і вось цяпер асудзілі. Непаўналетні забойца атрымаў 9 гадоў выхаваўчай калоніі. Беларусамі кіруюць сілавікі. Больш за 400 былых міліцыянераў займаюць кіруючыя пасады ў буйных арганізацыях. Пра гэта распавёў кіраўнік грамадскай арганізацыі міліцэйскіх ветэранаў Валянцін Патаповіч. Паводле яго слоў, у апошні час каштоўнасць ветэранскіх кадраў Міністэрства ўнутраных спраў істотна ўзрасла, і аж 80% ветэранаў працягваюць працаваць, але якія менавіта пасады яны займаюць, не ўдакладняецца. Таксама Патаповіч паведаміў, што былыя сілавікі ўвайшлі ў лік дэпутатаў. Сёлета аж 89 ветэранаў міліцыі сталі дэпутатамі мясцовых саветаў. Яшчэ 56 занялі пасады старшыняў мясцовых саветаў. Але і гэта не ўсё, бо аказваецца, што з міліцыянтаў на пенсіі цяпер цішком арганізуюць сетку даносчыкаў. І вось цытата. У асобных рэгіёнах запусцілі навіну. Вызначылі адказных асоб з ліку былых супрацоўнікаў, якія пражываюць на тых ці іншых участках. Яны пільна сочаць за сітуацыяй, пры неабходнасці інфармуючы праваахоўнікаў і прадстаўнікоў органаў мясцовай улады аб праблемах. Канец цытаты. Лукашэнкаўцы вынеслі чарговую порцыю завочных палітычных прысудаў. Цяпер блогеру Андрэю Павуку далі 12 гадоў калоніі, яго жонцы Вользе 8, і абодвум таксама выпісалі гіганцкія штрафы. Мужу 200 000 рублёў, а жонцы 100. Сужэнцаў прызналі вінаватымі ў распальванні варожасці, абразах Лукашэнкі і кіраўніцтве экстрэмісцкім фарміраваннем. І тут маецца на ўвазе YouTube-канал «Рудабельская паказуха». За ўдзел у працы гэтага канала таксама судзілі оперную спявачку Маргарыту Ляўчук, блогера Іллю Салянкова і музыку Уладзіслава Наважылава. Ім далі тэрміны ад 6 до 8 гадоў пазбаўлення волі, таксама з вялікімі штрафамі. Прычым Ляўчук ужо павесялілася са свайго завочнага пакарання і заклікала Азаронка ёй дапамагчы. Гриша, слушай, ты как настоящий мужчина, ты же заплатишь за меня, за женщину штраф, ну? Я просто не в Беларуси сейчас, как бы карточки белорусской нету и белорусских рублей тоже. Поэтому заплати, будь мужчиной. Да тихо.
А прапагандыст Ігар Тур зноў пляжыць беларусаў. Цяпер ён далучыўся да словаў Лукашэнкі, што беларусы працуюць не так добра, як кітайцы. Прэтэнзіі да народа у тэлелукашэнкаўца наступныя. В нашем обществе не очень-то принято рвать жилы на работе. За премии? Возможно, за награды? Ну, допустим. Потому что начальник шибко требовательный. О, да. Но в целом работать на максимуме, потому что именно так и надо, это нам немножко чуждое, не так ли? Где мы чаще всего на протяжении дня встречаем коллег? В очереди за кофе и в курилке, не так ли? Это неплохо и нехорошо, но это так. Дырэктара прадпрыемства банкрута узнагародзілі медалём. Гаворка ідзе пра гомельскі аблгандальсаюз і яго дырэктарку Вікторыю Чакан. Некалі самае буйное гандлёвае прадпрыемства Гомеля пацярпела фінансавы крах і пачало працэдуру банкрутства яшчэ ў 17-м годзе. Справа аб банкрутстве доўжылася доўгіх 7 гадоў, за якія аблгандальсаюз вымушаны быў распрадаць большую частку сваёй маёмасці. Чакан паставілі на прадпрыемства антыкрызісным кіраўніком, і яна здолела заключыць міравое пагадненне з астатнімі крэдыторамі, таму справа аб банкрутстве нарэшце была закрытая. Цяпер жа за гэтыя заслугі Чакан атрымала медаль, прычым чамусьці прысвечаную Другой сусветнай вайне. Чыноўніцы ўручылі юбілейны знак 80 гадоў вызвалення Гомельшчыны ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Першапачаткова паведамлялася, што такія нагрудныя знакі атрымаюць у першую чаргу ветэраны вайны і вязні лагераў, а таксама грамадзяне, якія прымалі ўдзел у вызваленні Беларусі. У другую катэгорыю ўвайшлі вайскоўцы і работнікі дзяржорганаў, якія маюць дачыненне да выхавання падрастаючага пакалення. Але ж, як бачым, у выніку гэтыя медалі раздаюць проста каму заўгодна. 7 смерцяў за пару дзён. У апошнія дні па ўсёй Беларусі здарылася некалькі пажараў, падчас якіх, на жаль, не абышлося без ахвяр. Ва Уздзінскім раёне ў згарэлым доме знайшлі парэшткі 3 чалавек, гаспадара хаты і 2 яго гасцей. Пад Драгічыным згарэлі 2, мужчына і яго брат, якія жылі разам. Яшчэ 2 смерці ў агні зафіксаваныя ў Пастаўскім і Ваўкавыскім раёнах. Страшная гісторыя адбылася ў Барысаве. Там 17гадовая дзяўчына падпрацоўвала поварам у летнім лагеры і скончылася ўсё кепска. Дзяўчына гатавала ежу і драбіла паўфабрыкаты ў электрычнай мясасечцы. Падчас працы прыбора яе правая рука саскочыла і трапіла ў механізм. У выніку дзяўчыне проста паадрывала пальцы. Цяпер пацярпелая знаходзіцца ў бальніцы і яе стан невядомы. Зарплата ў 3000 рублёў. Вопыт працы не патрэбны. Вы не паверыце, у Беларусі ёсць такая вакансія, але на яе ніхто не хоча ісці. Гэта праца машыніста мінскага метрапалітэна. Аказваецца, што апошнім часам у метро вельмі патрабуюцца работнікі, але ж нават на заробак у 3000 ахвотных знаходзіцца немат. Пра гэта расказаў дзейны машыніст метро ў падкасці, назву якога яшчэ не прыдумалі. Па яго словах, ёсць магчымасць нават прайсці 8-месячнае навучанне за кошт працадаўцы, але і гэта не асабліва прыцягвае жадаючых. А яны вельмі патрэбныя, бо будаўніцтва зялёнай веткі працягваецца і саставаў метро будзе хадзіць усё больш. Так што, калі вы раптам усё жыццё марылі кіраваць цягніком, але нешта вас стрымлівала, то, магчыма, ваш час прыйшоў. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.